Не так даўно я даведалася, што моя бабуля Галіна Геннадзіўна Піляева, настаўніца Трасцянецкай сярэдняй школы мінскага раёна, ужо каля 15 гадоў вывучае гісторыю Трасцянецкага лагера смерці, захоўваючы памяць аб яго ахвярах. Да гэтай даследчай працы яна прыцягнула сваіх вучняў і калег. Мы з сяброўкай зацікавіліся гэтай тэмай, правялі даследаванне і жадаем падзяліцца ім з вамі. Будынак школы, дзе выкладае моя бабуля, быў пабудаваны ў 1936 годзе і стаў сведкам усіх жахаў таго часу. У галоўным корпусе школы фашысты размясцілі свой штаб, а ў спартзале ў нечалавечых умовах утрымлівалі ваеннапалонных. У выніку краязнаўчай работы ў школе адкрылася выстава «Сцяна памяці ахвяр Трасцянецкага лагера смерці» з фатаграфіямі землякоў, якія загінулі ў Трасцянцы. Чтобы биографии этих людей были описаны. Пускай кратко, пускай не полно, потому что найти информацию очень сложно. У музеі таксама ёсць інсталяцыя «Тень Трасцянца», створаная маёй мамай Марыяй Бялевіч. Варта адзначыць, што лагер смерці «Малы Трасцянец» існаваў з канца красавіка 1942 года да ліпеня 1944 года. Ён складаўся з 3 частак: лагера прымусовай працы на месцы былога калгаса, месца масавых расстрэлаў у Благоўшчыне і месца спалення ва ўрочышчы Шашкаўка. Па афіцыйных дадзеных тут загінула 206 500 чалавек. Гэта былі ваеннапалонныя, грамадзянскае насельніцтва Беларусі, яўрэі, дэпартаваныя з заходняй Европы, партызаны і падпольшчыкі. Мы наведалі мемарыяльны комплекс «Трасцянец», усклалі кветкі да памятнага знака «Брама памяці». Мы таксама прайшлі па мемарыяле «Апошні шлях» і наведалі могілкі Благоўшчыны. Сюды падчас вайны прывозілі мірных людзей, перапісвалі каштоўныя рэчы, выдавалі копіі квітанцый і да апошняга моманту падтрымлівалі бачнасць перасялення людзей. У лесе імёнаў Благоўшчыны мы размясцілі таблічку Вольгі Белай, менскай падпольшчыцы, пра лёс якой бабулі распавядалі сваякі загінулай. Гісторыя Трасцянецкага лагера смерці сапраўды жахлівая, як і гісторыі ўсіх іншых месцаў знішчэння людзей падчас Другой сусветнай вайны. Патрэбна захоўваць гэтую памяць, каб ні ў коім разе не дапусціць паўтарэння такіх жахлівых падзей.